Сябры, шчыра вітаю вас на гульні 5-го тура Макслайн жаночай лігі. З Новополацка сёння галоўны на полі, яго памочнікі Вячеслав Бучкін з Полацка і Ігор Харитонов. Ён таксама горад Новополацк прадстаўляе. Чацвёрты арбітр Віктор Абраменкаў з Віцебска, ну і з нашай краіны. Ну і вось вы на сваіх экранах бачыце стартавыя склады каманд. Канешне ж, з гасцей трэба распачаць. Галоўныя футбалісткі з Магілёва. Ну і вось першы дотык да мяча якраз такі яны і Сідарчук. Налева. Один дотык Якушевич. Там Васильева Ольга. І падачу яна робіць. Адна з самых опытных футбалістак. Ну тут пажары можа быць. Удар па воротах і ён блакуецца. Гэта Янчыленко. Ну, Скідан, конечно, больш малады. Гулец, удар па воротах! Як было небяспечна. Да. Гэта ўжо супрацьстаянне такое сур'ёзнае, у якім загадзя не скажаш, хто выйдзе пераможцам. Мяч у руках улады Галаваценкі. Барбаренко. Моцна у цэнтр поля. Нестерович, даруйте. Так, понабивала мяч головой. Атака Віцебска, удар по воротах, и мяч переправляя праз перакладзіну подниматься. Ну, высокорослая футболистка Юлия Игнатенкова. Сідарчук, удар по воротах, толку наносить, и с мячом сустракаецца Владислава Головатенко. Уступае у гульню вось пасля перапынка. В 1998 годзе ён стаў. Ну, вось цяпер з дзяўчатамі працуе. Атака магілёўскай каманды якраз таки зараз. І удар па воротах у бліжні вугал. Мяч ідзе міма. Чагосьці небяспечнага прывядзе. Падача пайшла. Трэба прабіваць па воротах. Удары і мяч у сетцы. 54-я хвіліна становіцца шчаслівай для магілёўскай каманды. Вось, быццам бы ваш каментатор насурочыў для Віцебска. Ну і адпаведна стаў такім шчаслівым знакам, сталі шчаслівым знакам словы яго для заўсёды для каманды, якая толькі што забіла небяспечнымі наступныя хвіліны робіцца. Яна можа адразу ж і прапусціць. Глядзім, удар па воротах наносіць. Зараз якраз такі Лізавета Пінчук у цэнтры абароны дзейнічаў. Ну, сёння яна у цэнтры поля, у апорнай зоне. Атака Віцебска, да удара па воротах справа не даходзіць, і зараз малайчына просто. Хто ж прызнаная лепшым нападаючым Макслайн жаночай лігі, канешне, пайшла яна на павышэнне, будзе яна прагрэсаваць у Рубіня. Галоўнае, канешне, каб была практыка. Удар па воротах Скідан наносіць роўна па пазіцыі калектыву ў гэтым сезоне. Ну і можа ён, напэўна, замахнуцца і на медалі, чаму бы не. Атака Віцебская команда, удар по воротах, і зараз, ну, просто паспеў сказаць, да, шмат яна заставалася без футболу, ну і зараз набірае кандыцыі, зноў-такі гэты смак ось адчувае, да, ад гульні, гэта, канешне, не можа не радаваць. Ну і вось Люда Головатенко піша «Днепр вперед» у чаце нашай трансляцыі. Я так разумею, ох, які момант. Важкае слово, і галы Капышы і Эмі зрабілі сваю справу. Прастрэл! Трэба забіваць! Ну, была не гатовая. Скідан. Капункіна. І ў адзін дотык Яна Домін ёсць перад ёй. Прастора адразу ж робіць перадачу штрафную. Удар па воротах, і Пушкар магла зараз на 76-й хвіліне рабіць лік ужо 2-0. У нас няма. Янчыленка, удар па воротах. Спакойна. Мяч прымае ў рукі Владислав. Былая казахстанка робіць закід. Гуляе головой Барбаренко. Ну так просто вось гэтай сур'ёзнай такой кубкай у цэнтры каля штрафной пляцоўкі стаяць магілёўскія футбалісткі. Высахад сам-насам, і мяч у сетцы. Дубень. 82-я хвіліна, 1-1. Ну, ведаеце што, нездарма Михаил Соболев заклікаў сваіх так нізка не садзіцца.
Юлія Дубень зраўнівае лік і для чэмпіёнкі Беларусі неаднаразовай, дарэчы, Бенкевіч. Гэтыя апошнія хвіліны зноў-такі быццам бы мы вяртаемся у пачатак гульні, няшмат асэнсаваных дзеянняў. Ну, гэта проста размінка для Елізаветы Конак. Гэтая гульня таксама з лікам 1-1 завяршаецца. Вялікі дзякуй калегам, усяго добрага, пачуемся. Уважаемые болельщики, еще раз благодарим вас за то, что...